Букварь языка славянскага, пісання і чтение учитеся хотящим в полезное руковождение. Праз некалькі дзён шмат хто з дзетак упершыню возьме ў рукі буквар, першую школьную кнігу кожнага чалавека. А ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі прэзентавалі самы першы ў свеце буквар, дакладней прысвечаныя яму факсімільнае выданне. Арыгінальны ж буквар выдалі роўна 400 гадоў таму. У 1618 годзе ў віленскай брацкай друкарні у мястэчку Еўе на сродкі Богдана Агінскага, нашага шляхціча, пабачыла свет кніга, у якой мы бачым фактычна аснову нашай сучаснай сістэмы асветы. Гэта падручнік для пачатковага навучання асвеце, дзе мы бачым алфавіт, мы бачым навыкі па складванні словаў, са словаў сказаў, са сказаў тэкстаў. Мы бачым асновы духоўнасці, якія адразу ў гэтай кнізе закладваліся ўжо ў дзіцяці. Мы бачым проста унікальны помнік, які паказвае, што фактычна беларусы ў нейкім сэнсе навучылі і свет гэтай адукацыйнай традыцыі. Прэзентацыя ў Нацыянальнай бібліятэцы падвяла вынік трохгадоваму міжнароднаму навуковаму і выдавецкаму праекту для факсімільнага ўзнаўлення першага буквара. Выданне складаецца з 3 тамоў, гэта факсіміле самога буквара, яго пераклад на сучасную беларускую мову і даследаванне навукоўцаў, прысвечаныя першай у свеце кнізе навучання грамаце. Наклад выдання 1000 асобнікаў. Неўзабаве ён мае з'явіцца ў школах, музеях, бібліятэках. У вёсцы Пагосцішча Лёзнінскага раёну грамадскія актывісты Віцебшчыны ўшанавалі памяць паўстанца 1863 года Ігната Будзіловіча ў дзень ягонага расстрэлу. Без Кастуся Каліновська, без яго ваяроў, без Ігната Будзіловіча, без тых вядомых, невядомых людзей не адбылося б нашай дзяржавы, не адбылося б самастойнай і вольнай рэспублікі. На гэтым надо вучыць наше пакаленне, што мы незалежная краіна, што мы любім сваю краіну. І каб яны перадавалі гэта сваім дзецям, унукам. Памятны знак, крыж на пастаменце з камянёў усталявалі вучні Лёзнінскай школы з ініцыятывы настаўніцы гісторыі Алены Грачышнікавай у 2006 годзе. Гэта рэдкі манумент ва ўсходняй Беларусі, які ўшаноўвае памяць паўстанцаў Каліноўскага. Кіраўніка аршанскага атраду паўстання Ігната Будзіловіча расстралялі 28 жніўня 1863 года ў Воршы на тэрыторыі езуіцкага калегіуму, які ў той час быў ужо ператвораны ў турму. Памятны знак паўстанцам у Пагосцішчы стаіць каля месца іхнага апошняга бою. Раней тут размяшчалася царква святога Мікалая. Вучыць беларускую мову не толькі паводле дыктовак і школьных заданняў, а праз смех і здаровы азарт. Адразу 3 настольныя забавы, якія дапамогуць усёй сям'і запамінаць словы па-беларуску, увайшлі ў набор скарбонка гульняў. З назвамі месяцаў або прымаўкамі могуць пазнаёміцца нават 4гадовыя дзеці, якія толькі вывучылі літары. У гэтай гульні на картачках намаляваныя словы, напрыклад, святло. Трэба прыдумаць да яго асацыяцыю і ўгадаць, што намалявана на карцінцы. А тут сонца. Усё вельмі проста. Аўтарка праекту Наталья Галко, настаўніца малодшых класаў. Прыдумляць гульні яна пачала больш як 20 гадоў таму, калі ейны сын быў маленькі. Яму не вельмі хацелася вучыцца, і я ўсё думала, як жа зацікавіць яго. Ні падручнікі, ніякія дапаможныя сшытачкі не памагалі. Ну і вось прыходзілася прыдумваць і самой вырабляць гэтыя гульні, нешта там малявалася, выразалася сваімі рукамі. Для сваіх вучняў Наталья распрацавала каля 35 гульняў. Пабачыўшы гэтае багацце, сябры падштурхнулі яе ўзяць удзел у конкурсе Social Weekend, у якім з другога разу яна перамагла. Прызам у намінацыі па-беларуску сталі 10 000 рублёў ад кампаніі «Вэлком», якая даўно падтрымлівае беларускамоўныя праекты. З майго пункту гледжання гэта нестандартны погляд на тое, як беларуская мова можа быць прэзентована для зусім малых дзетак. Наталья марыць, што скарбонка будзе папаўняцца новымі гульнямі. Цяпер яна збірае на іх грошы праз краўдфандынг, а першыя 3 ўжо неўзабаве можна будзе набыць у кнігарнях. Александра Дорская, Белсад. Калісьці тут, у Шчорцах на Наваградчыне, быў палацавы комплекс з вялікім паркам і сажалкамі. Заснаваў яго яшчэ ў 18 стагоддзі дзяржаўны і культурны дзеяч Вялікага княства Літоўскага Яўхім Храптовіч. Чалавек вельмі перадавых поглядаў, вельмі адукаваны, сапраўдны чалавек
асветы, ён вызваліў сваіх сялянаў, ён свой маёнтак Шчорса ператварыў ва ўзорны маёнтак. Ён запрасіў найлепшых архітэктараў, тым ліку Жужепа Сака з Гародні, для праекціроўкі, для аздаблення, для інтэр'ераў гэтага праекта. Все было выверана дакладна. І самае галоўнае і самае важнае, ён стварыў сапраўдны цэнтр асветы на ўвесь беларускі край і літвійскі край, бібліятэку. Каб аднаўляць сядзібна-паркавы комплекс, разбураны войнамі ды безгаспадарлівасцю, ужо другі сезон збіраюцца ў Шчорсах добраахвотнікі з усяе Беларусі. Приезжают разные люди, это и студенты, и айтишники, и люди уже во ўзросце. У нас была, например, одна пенсионерка, она там шмат не могла працаваць, працавала по кухне. Некоторые вырываются там на день, на два, на три, потому что дорослые, занятые уже люди, але им прикольно приехать, помахать мачете альбо секерой и внести свой унесок в эту справу. Каардынуе добраўпарадкаванне прыватны фонд Шчорсы і Храптовічы, створаны летась у траўні. Будет создаваться проект консервации мураванки. Будем разрабатывать концепцию, что будет дальше, но пока, чтобы сохранить то, что мы имеем, нужно зачистить территорию и как-то сохранить, чтобы оно не упало. Сёлета сезон летнікаў скончыўся. Валанцёры расчысцілі Шчорсаўскую камяніцу ды частку парку Храптовічаў. Да талакі актыўна далучыліся і мясцовыя ўлады, якія цягам усяго лета дапамагалі і тэхнікаю, і працоўнымі рукамі. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.